про перамовы з Лукашенко мне робіцца смешна, потому что, па-першае, Лукашенко гэта не самастойная фігура ў Беларусі. Гэта расійская марыянетка. Яму дазваляецца ў пэўных межах там штосьці крычаць, там тупаць нагамі, варушыць гэтымі бравямі сваімі. Але я думаю, я ўпэўнена просто, што ў пытанні хоць беларускага нацыянальнага вызвольнага руху, да якога я сябе адношу, гэта ўжо прерагатыва Расіі. То бок не вырашае Лукашенко гэтае пытанне. Гэта вырашае Расія. Як прыклад, напрыклад, калі прыязджалі браць у мяне гэта інтэрв'ю, так званыя журналісты, якія просто прапагандоны, з імі прыязджаў расіец. То есть ён іх курыраваў, як бы вёў іх, апякаў гэтую групу прапагандонаў расіец. І з Лукашенком, як з марыянеткай, патрэбны толькі ціск. Сітуацыя, што выйшла я, гэта менавіта сітуацыя не дамова з рэжыму, не то, што Лукашенко пайшлі на нейкія саступкі, а менавіта таго, што вы дайшлі да пэўнай кропкі, мы даціснулі гэту сітуацыю са мною. Таму што сітуацыя з палітвязнямі, яна не першы раз паўтараецца в Беларусі. Яна была ў 2006 годзе, яна была ў 2010 годзе. І заўжды вводзіліся санкцыі. Санкцыі, я кажу, што яны дзейнічаюць. Па размовах з гэтымі людзьмі бачна, наколькі яны раз'юшаныя гэтымі санкцыямі. Хоць яны там гонкі дэманструюць, што нам все роўна, мы все імпартазамясцілі, там можаце хі-хі-ха-ха. Насамрэч яны дзейнічаюць гэтыя санкцыі, і яны для іх вельмі балючыя. Безумоўна, што ёсць лобі эканамічнае, ідэалагічнае, якое і ў Еўропе, на жаль, працуе, якое кажа, што санкцыі, давайте адмаўляцца ад гэтых санкцый, чтобы людзей выйшлі. Не, калі мы зноў адмовімся ад санкцый, не даціснем рэжым гэтымі санкцыямі, гэта значыць, што праз пэўны час будуць новыя палітвязні. Вызваляючы 10 чалавек, гэты рэжым адначасова хапае і кідае за краты 20. І зноў жа, калі мы адмяняем гэтыя санкцыі, адклікаем гэтыя санкцыі, рэжым разумее, што гэта тактыка, што мы бярем закладнікаў і пасля імі гандлюемся, прабачце, мы як тавар атрымліваемся. Яна працуе, яна цудоўна працуе, гэтая тактыка. То бишь можна і далей гэта ўсё рабіць, браць закладнікаў і гандлявацца. Таму я лічу, што санкцыі, гэта ўжо нават мякка кажучы, патрэбна жорсткая блакада гэтага рэжыму, жорсткая эканамічная блакада. Інструменты блакады, я думаю, усім відавочны. Гэта Беларусь транзітная краіна. Чаму дагэтуль ідзе нейкі гандаль з канцлагерам? Чаму праз Беларусь, якая фактычна з'яўляецца акупаванай тэрыторыяй, дагэтуль ідзе нейкі транзіт? Гэта, канешне, я бы жорстка выказала, што гэта проста ганьба. Гэта ганьба цывілізаванага свету, што там людзей забіваюць, катуюць не год, не два, гэта доўжыцца 30 год. І ідзе гандаль спакойна. Нейкія прынцыпы, нейкія, так бы мовіць, правы чалавека. Ідзе гэта ўсё, калі з гэтым ідзе гандаль. На жаль, ёсць такая сітуацыя, таму я выступаю за жорсткі санкцыі, за жорсткі гандаль. Пагатоў, што, як я даведалася, выйшаўшы вось на волю, што дагэтуль не ўведзены санкцыі менавіта за палітвязняў. Гэта наш сорам. Я лічу, што мы мусім дапрацаваць гэтую сітуацыю, каб былі санкцыі менавіта за палітвязняў.